У ягоную прысутнасць вераць і старыя, і малыя. Без Божага благаславення і крыжа не выбіраюцца у далёкую дарогу, не пачынаюць ніякую справу, не сядаюць да абедзенага стала. Гэта еднасць Бога, людзей, хат, вуліц, адчуваецца штодня, перадаючыся ад аднаго да другога. Уратуй, Господі! Бог у помач! Дай Божа, каб Господь захаваў! Дапамажы, Божа! У святочныя дні людзі дабрэюць. І не толькі таму, што баяцца рабіць у святы, бо гэта ганьба, грэх. У такія дні боская прысутнасць поўная. Яны як бы трымаюць адказ перад ім за паводзіны ў хаце і на людзях, за дробныя грэхі, мякчэюць сэрцам і сваю крыўду, а часам і злосць за свае часовыя няўдачы не паказваюць. Нават калі хто з самых надта ж занятых заробкам грошай забудзецца перахрысціцца, дык велічны, няхай і па местачковаму сціплы, бо маўзвон, падштурхне яго да гэтага. Даруй, Господі! Свята ж сёння! Жанкі сварацца! Няма на цябе Бога! Дзяцей вучаць перад кантрольнай, экзаменам. Не забудь папрасіць у Бога. Дай Божа, каб добра было, памажы. У адзін час усе гарачукі узнімаюць вочы на неба. Калі праплывае чорная навальнічная хмара, о, сіла нябесная ідзе! Даруй, Господі, уратуй нас!